На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас сёння 22 мая. Спынімся на найбольш цікавых імпрэзах і мерапрыемствах гэтай каляндарнай даты. У межах акцыі «Беларускі дзень», прымеркаванай да святкавання ў Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь, у сталіцах розных краін свету пройдуць канцэрты беларускага дзяржаўнага заслужанага харэаграфічнага ансамбля «Харошкі» і дзяржаўнага ансамбля танца Беларусі «Спадчына». Падчас гастрольнага тура «Харошкі» прадставяць новую праграму «Мы беларусы», а ансамбль «Спадчына» – аднайменную музычна-харэаграфічную праграму. Цягам 2 месяцаў убачыць бліскучыя выступленні сапраўдных майстроў сцэны змогуць жыхары Украіны, Польшчы, Францыі, Германіі, Сербіі, Прыбалтыкі і многіх іншых краін свету. Экспазіцыя выставы «Як я бачу вайну і мір», што распачала работу 20 красавіка, прадстаўляе 27 работ навучэнцаў мастацкай студыі «Флорыя» Рэспубліканскага цэнтра экалогіі і краязнаўства. У карцінах адлюстроўваюцца роздумы юных мастакоў праз спрадвечныя паняцці «Вайна і мір», пра тое, як важна ўмець знаходзіць выйсце з канфліктных сітуацый. Ужо 25 мая будуць падведзеныя вынікі выставы і абвешчаны 4 лепшых. Пераможцу ў намінацыі «Прыз глядацкіх сімпатый» вызначаць наведвальнікі музея Вялікай Айчыннай вайны, дзе і ладзіцца экспазіцыя. На пачатку чэрвеня распачне работу 17-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. У звяз з чым мы запрашаем вас у Маладзечна, які на колькі дзён стане цэнтрам культурнага жыцця краіны. Крыху распавяду, што там чакае. 2 чэрвеня ў канцэртнай зале Палаца культуры пройдзе другі тур рэспубліканскага этапа нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. А ў малой зале адбудзецца прэзентацыя кнігі «Талент, адухоўлены любоўю» да 80-годдзя народнай артысткі Беларусі Марыі Захарэвіч. Бліжэй да вечара, у той жа дзень, адна з галоўных падзей – урачыстае адкрыццё фестывалю з узнагароджаннем лаўрэатаў нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Дарэчы, там вы зможаце сустрэць і наш творчы калектыў. Тэлеканал «Беларусь-3» ажыццяўляе здымкі цырымоніі, а праграма «Калейдаскоп» будзе трымаць вас у курсе самых цікавых падзей. Фестывальныя ўрачыстасці будуць праходзіць не толькі ў самім горадзе, так у прыватнасці. 3 чэрвеня у Чысціцкім сельскім доме культуры пройдзе канцэрт беларускай эстраднай песні ў выкананні Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі. Усё, што мы ў музыцы, у сэрцы тое ж. А цяпер накіруемся ў Брэст, дзе сёння адбудзецца чарговы вялікі канцэрт пад гучнай назвай «Дыскатэка СССР». Арганізатары імпрэзы абяцаюць публіцы цікавае перамяшчэнне ў часе ў кампаніі легендарных гуртоў і выканаўцаў, якія збіралі стадыёны, давалі па 500 канцэртаў за год, імёны якіх гучалі на кожнай вечарыне, а фатаграфіі з іх выявамі прадавалі на кожным кутку. У праграме вечара прагучаць палымяныя хіты 80-х і 90-х гадоў мінулага стагоддзя у выкананні Сергея Васюты, гурта «Салодкі сон», Михаіла Мурамова, Саша Айвазова, Вея Ліся Песня і гурта «Чынгісхан». Цяпер час пацікавіцца, што адбываецца за межамі нашай краіны. Гонконг называюць месцам, дзе ўсход сустракаецца з захадам, і сёння гэта насамрэч так. Сюды прыехаў парыжскі Лувр. На ўсеагульны агляд выстаўлена больш за 130 000 экспанатаў, асобныя з іх прэзентуюцца публіцы ўпершыню. Сярод рарытэтаў скульптура французскага байкапісца Жана де ла Фонтена і фрагмент галавы каня. Узрост скульптуры больш за 2500 гадоў. Упершыню за межы Францыі выехала і карціна фламандскага жывапісца Антоніса ван Дейка з выявай святога Себасцьяна. Нам было важна прадставіць Лувр для вялікай часткі кітайскай публікі, якая не паедзе ў Францыю або Парыж. Вось чаму мы вырашылі правесці гэтую выставу, паказаць Лувр усім без выключэння. Выстава называецца «Ад палаца да музея за 800 гадоў». Для яе адабралі творы розных перыядаў гісторыі і розных секцый музея. Гэта і карціны, скульптуры, і кераміка, і габелены. Мэта – паказаць гісторыю ператварэння палаца ў самы вялікі мастацкі музей у свеце. Заўтра наш тэлеканал распачынае паказ трохсерыйнага фільма «Эпапеі Ціхі Дон», кінараман рэжысёра Сергея Герасімова, зняты паводле бессмяротнага твора Михаіла Шолахава, азначанага Нобелеўскай прэміяй, і сам мае не адну міжнародную узнагароду. У тым ліку, у 1958 годзе фільм атрымаў дыплом гільдыі рэжысёраў ЗША лепшаму замежнаму фільму. Глядзіце першую серыю стужкі заўтра ў 8 гадзін 25 хвілін і 17:50 на тэлеканале «Беларусь-3».
Иные бабы аж рады, как мужей проводят. Наша Дарья без Петра толстеть начинает. Муж он не уж, а тянет кровя. Тебя-то скоро обженим? Не знаю, как батя. Должно после службы. Молодой ж, не жени. А что? Сухота одна. З 17 і 18 чэрвеня ў музейным комплексе Дудуткі да дня летняга сонцастаяння і старажытнага свята Купаллі адбудзецца штогадовы вялікі купальскі Open Air Fest – свята сонца. Падчас імпрэзы тэрыторыі комплексу ператвараюцца ў вялікую канцэртную пляцоўку, на якой выступаюць знакамітыя айчынныя і замежныя калектывы. Каб цалкам акунуцца ў атмасферу купаллі, арганізатары раяць застацца на начлег у намётавым лагеры. Пасля заканчэння канцэрта о 4 гадзіне раніцы зазвычай распачынаецца галоўнае святочнае дзейства – скокі праз вялікае вогнішча, пусканне вянкоў у ваду, карагоды, гульні і іншыя купальскія забавы. Што яшчэ цікавага адбываецца гэтым часам у культурным жыцці краіны, зараз даведаемся. Какие у вас есть вопросы? Я вас нигде не обидел, ничего, все нормально. Я вам желаю хорошей дороги. Наступным разам сустрэнемся ўжо ў маладзечні. Гэтымі словамі кіраўнік нацыянальнага канцэртнага аркестра Беларусі маэстра Фінберг развітаўся з удзельнікамі сёлетняга маладзечанскага конкурсу маладых выканаўцаў. Да яго засталіся лічаныя дні, і на апошнюю рэпетыцыю канкурсанты з'ехаліся з усіх рэгіёнаў краіны. 21 спявак, і кожную кампазіцыю трэба давесці да ідэальнага гучання. І хаця амаль для ўсіх удзельнікаў конкурс далёка не першы ў жыцці, але менавіта маладзечанскі асаблівы, бо праца з жывым аркестрам нумар 1 – неацэнны вопыт. Большинство конкурсов у нас фонограмма -1, 2, 1, 3 тура и все. Здесь же нужно проявить музыкальность, здесь нужно проявить чуткость и какой-то свой профессионализм и навыки работы с оркестром, потому что для новичков это очень сложно. Зорка Венера, чырвоная ружа, сэрца ў далонях. Класіка айчыннай эстрады ў рэпетыцыйнай зале гучала досыць нязвыкла. Умова конкурсу – беларуская песня, і кожны канкурсант імкнецца надаць абранаму шлягеру ўласнае гучанне. У нас мое произносение тексту, музычного тексту, зусім інакш. І это, на мой погляд, это вельмі цудоўна, вельмі выдатна, тому що ми адначасова виховуємо нового виконавця. Конкурсанты і нацыянальны канцэртны аркестр тут на роўных. Прафесіяналы без спярэчанняў выконваюць заўвагі і пажаданні маладых. Дарэчы, да саміх спевакоў маэстра Фінберг заўваг не мае. Толькі пажаданні, ды і тыя да тэлебачання і канцэртных устаноў, каб часцей запрашалі выступаць таленавітую моладзь. Музыкант Леонид Нарушевич запрашае ўсіх прыхільнікаў фольку на канцэрт этнагурта «Альтанка», што адбудзецца гэтым вечарам у межах праекта «Жывы куток». «Альтанка» з'яўляецца адным з пераемнікаў гурта «Троіца» і не выступала амаль год. Гурт грае стылізаваную народную музыку з элементамі блюзу, якая грунтуецца на арыгінальных традыцыйных этнічных старадаўніх беларускіх народных песнях. Музыкі імкнуцца паказаць глыбіню народнай творчасці, якая жыве стагоддзямі, і перадаць слухачам назапашаную пакаленнямі энергію. Апроч таго, арганізатары абяцаюць гледачам адмысловую танцавальную праграму. Пасля «Альтанкі» выступіць капэла «На таку» пад кіраўніцтвам Алексея Крукоўскага, у рэпертуары якой больш за 100 вясковых і гарадскіх побытавых танцаў з усяго свету. Чарговы выпуск праграмы «Камертон» гэтым разам стварае асабісты партрэт Валерыя Дайнекі, заслужанага артыста і чалавека. Што спявала ягоная маці на кухні? Як складалася кар'ера ў якасці рэстараннага выканаўцы? І, натуральна, варункі, якія звязалі Дайнеку і Мулявіна.
Усё, што вы ведалі і пра што нават не здагадваецеся пра любімага артыста заўтра о 11:35 на тэлеканале «Беларусь-3». Я решил все-таки повременить с ансамблем «Песняры», тем более, что они мне не очень нравились. Мне хотелось свободы, мне хотелось петь то, что я хочу. Я знаю, что я туда попаду, я буду петь белорусские народные песни. Это мне не очень-то... Я человек-западник такой, мне хотелось все на английском петь больше, песни свои там какие-то. З творчай праграмай майстэрні эстраднага вакалу маладзёжнага тэатра эстрады «Тупаюць па дахах зоркі» выступяць сёння ўвечары выхаванцы майстэрні. Вам будзе прадстаўлена своеасаблівая справаздача аб тым, чаму навучыліся юныя зоркі за год навучання ў вопытнага педагога Ольгі Вронскай. Падтрымаюць сваіх малодшых калег артысты са стажам – Александр Сухараў, Інга, сама Ольга Вронская і балет тэатра. Сёння адзначае свой юбілей мастак, заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі Владзімір Уродніч. Мы скарысталіся нагодай, каб ад нашага тэлеканала і я ад сябе асабіста павіншаваць юбіляра. І, натуральна, паразмаўлялі пра месца мастацтва ў сучасным свеце ўвогуле, пра месца ў ім мастака акадэмічнага накірунку ў прыватнасці, аб тым, як бачыць і адлюстроўваюць вайну маладыя творцы. Здравствуйте, Владимир Васильевич. Здравствуйте. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с юбилеем. Вопрос о необходимости искусства в современном мире самый болезненный для творческого человека. Вы его себе когда-нибудь задавали? Говоря об развитии нашего цеха, это необходимейшая сфера человеческого интеллектуального развития. К большому сожалению, когда мы переживали период социально-экономического слома, некоторые рассуждали так: сильнейший выживет, и он будет производить тот продукт, на который его подвигает. Может, это правильная позиция? Вот в том-то и дело, что это большая ошибка. Художники – люди очень скромные, очень одержимые. Он умрет у холста, у мольберта, но никогда не попросит. Ну, есть такое понятие, как коммерческое искусство, когда художник создает произведение и продает. Когда мы пытаемся определить, что такое потребность, это непростой вопрос. Скорее всего, эту потребность кто-то должен задавать с точки зрения тех, кто создает сами произведения. Я рассуждаю таким образом. В государстве надо бы, чтобы определено было, что необходимо прежде всего. А обыватель, исходя из своей степени развития, мало ли чего захочет. Очень важно, чтобы мы все, консолидированное государство и творческие кланы, объединившись, определяли периодически. Вот это нам важнее всего сегодня. А это нам не очень важно. А не пугает ли вас то, что это будет в некотором роде узкая направленность? А не будем стесняться этого. Знаете, мне очень понравилось, когда на Евровидении поехала группа, в основу положившая белорусский текст. Она туда наше знамя понесла. Я давно ждал этого. Мы все время хотим быть французами, немцами, итальянцами. Ребята, это когда-нибудь закончится? Ведь когда-нибудь надо просто самим себя зауважать. Тема Великой Отечественной войны, животрепещущая для нашего народа, она преобладает и в вашем творчестве. Почему она для вас так важна? Тема патриотизма – это тема вечная. И сказать, что мы уже высказались об Великой Отечественной войне так, как это следовало бы оставить большой след в истории, да, мы хронометрировали, выдавая одну картинку за другой. Наступил момент философского осмысления. На сегодняшний день молодые люди должны бы не столько в точку попадать, что там было на фронтах, сколько они должны высказать свое понятие, насколько вот это зло мешает нам дальше развиваться и жить. Спасибо, Владимир Васильевич, еще раз вас с юбилеем, вам вдохновения и новых интересных работ. Спасибо за пожелания. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!